Над чым ездзіць Віктор Лукашенко, што вядома пра датычнасць нашага суайчынніка да гучных дыверсій і пра якую трагедыю кажуць беларускія вайскоўцы. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Феерычны запіс. Белсат з дапамогай кіберпартызанаў атрымаў аўдыо вельмі цікавай і паказальнай размовы. На запісу работніца адміністрацыі Лукашэнкі Ганна Мялешка гаворыць з дырэктарам пінскага мясакамбіната Эдуардам Шыбуном. Чыноўніца літаральна патрабуе, каб дырэктар выдзеліў грошы на дапамогу чарговай праблемнай гаспадарцы. По Лясковичам давайте подумаем. У меня нет денег. Сегодня на спонсорские помощи. Я жду, чтобы мне кто оказал спонсорскую помощь. На комбинате хватает, куда вложить сегодня деньги. В хозяйстве хватает вопросов, куда вложить. Я знаю, мы тоже развиваемся, строимся. Значит, конечно, но вы работаете в системе. Лясковича мы что же тянем? 350 тысяч задолженность, послушайте. И она никоим образом не уменьшается. Это на старые 3,5 миллиарда. Это я его кредитую. Значит, если взять в месяц, где-то если взять кредиты сегодня и платить проценты, я его в месяц на 8 тысяч кредитую. А по году это 120 тысяч будет. Ну, понимаете? Угу. И на сегодняшний день вот эти иждивенческий момент, это просто тушение пожара. Но мы вас освободили от инновационного фонда. Я понимаю. У вас же меньше платежей пошло. И я вас практически не трогаю. Редко. Сегодня Ляскович стоит на уровне главы. Понимаете? И мы должны принимать меры. Але далей з боку чыноўніцы пайшоў ужо прамы ціск на суразмоўцу. Паслухайце самі. Ну, скажите мне, вы добровольно дадите спонсорскую помощь? Что значит добровольно? Добровольно, это значит, вы мне завизируете докладную о том, что вы соглашаетесь. Я не хочу. Вы имеете возможность дать. Я докажу, возьму с вашей все эти прибыли, убытки и все остальное, я разложу и скажу, что вы можете дать. Я против. Вы свои акции хотите в инфонд опять назад или нет? Лясковичам дадим лучше. Лучше Лясковичам дадим. Ну, я тоже думаю так. У выніку чыноўніца перамагла, бо па звестках Белсата Лясковічы ўсё ж атрымалі грошы ад мясакамбіната і разлічыліся імі за электраэнергію. На чым ездзіць Віктор Лукашенко і як збіраюцца ратаваць яго бацьку? Радыё Свабода звярнула ўвагу на гараж усім вядомай сям'і. У расследаванні журналісты расказалі пра незвычайныя аўтамабілі Nissan, якія нярэдка бачныя на фота старэйшага сына Александра Лукашэнкі. Мадэль гэтых машын не зусім звыклая для беларускіх чыноўнікаў. Больш за тое, афіцыйны дылер Nissan не прадаваў такой мадэлі ў Беларусі. Але сайты аўтамабільнай тэматыкі пісалі, што кампанія Nissan з 2017 году вырашыла сфокусавацца на выпуску і продажы машын маркі Patrol менавіта для Блізкага ўсходу. Большасць вынікаў, якія і цяпер выдае Google па запыце пра гэтую машыну, звязаныя з прапановамі купіць яе ў Арабскіх Эміратах. А ў Беларусі 4 такіх джыпы з'явіліся праз 6 дзён пасля паездкі Лукашэнкі менавіта туды. Пра такое паходжанне машын кажа і лагатып дылера на багажніку. Каштуюць яны пад $100 000 за адзін аўтамабіль. Па інфармацыі Радыё Свабода, як мінімум 2 з вышэй згаданых 4 машынаў выкарыстоўвае Віктор Лукашенко, але знаходзяцца гэтыя джыпы на балансе дзяржавы. Іх абслугоўвае Белтранс спецаўта, прадпрыемства ўпраўлення справамі Лукашэнкі. Прычым нумары гэтых Нісанаў супадаюць з тымі, што былі на іншых люксавых машынах, якія бачылі на фотаздымках Віктора Лукашэнкі. Вынікае, што раней ён ездзіў на Лексусе LX 570. Гэтае аўто заўважылі ў 2017 годзе, а да таго прыкладна з 12 па 16 гады Віктор Лукашенко катаўся на Кадзілаку Эскалейд. Гэта таксама вялікі і дарагі пазадарожнік. Таксама цікава, што тое прадпрыемства Белтранс спецаўта адказвае і за машыны іншых высокіх чыноўнікаў. Напрыклад, за раскошны Мерседес прэм'ер-міністра Рамана Галоўчанкі, прэстыжная Audi A8L старшыні Савета Рэспублікі Наталіі Качанавай, кіраўніка адміністрацыі Лукашэнкі Дмітрыя Крутога і дзяржсакратара Рады бяспекі Александра Вальфовіча. Нядаўна да калекцыі джыпаў і лімузінаў дадаліся яшчэ і рэанімабілі. Іх купілі ажно 4 штукі, прычым камплектацыя кожнага максімальная. Для параўнання, рэанімабіль для беларускай бальніцы абыходзіцца ў $80-90 тысяч. Для гаража Лукашэнкі некаторыя такія машыны купляюць за 220-230 тысяч, а іншыя яшчэ даражэй, амаль за 360. Праўда, з аднаго боку гэта і не дзіўна, бо і сам Лукашенко не маладзее, і яго чыноўнікі таксама.
Дзікая гісторыя адбылася ў Бабруйску. Там 97гадовая бабуля запаліла свечку перад іконай, а далей пачалося страшнае. Неасцярожны рух пенсіянеркі прывёў да таго, што на ёй загарэлася адзенне. Праўнук жанчыны затушыў падпаленую вопратку падручнымі сродкамі і паклікаў суседку, якая выклікала хуткую дапамогу. У выніку пацярпелую шпіталізавалі 40% апёкаў цела, і цяпер яна знаходзіцца ў цяжкім стане. Незвычайнае звальненне. Старшыня суда Хойніцкага раёна сам папрасіўся ў адстаўку. Цяпер Лукашенко падпісаў указ аб прызначэннях і перастаноўках сярод суддзяў. Фармальна іх усіх, нават на раённых узроўнях, прызначае асабіста кіраўнік дзяржавы. Агулам у дакуменце ўзгадваецца 77 суддзяў, але насамрэч з абсалютнай большасцю з іх проста былі заключаныя новыя кантракты, а самі яны засталіся на ранейшай пасадзе. У адстаўку адпраўлена 7 суддзяў, і тут звяртае на сябе ўвагу старшыня Хойніцкага суда Юрый Крыкун. Ён адзіны, хто звольніўся па ўласным жаданні. Гэта цікава, бо Крыкун таксама і не лютаваў падчас рэпрэсій. Яму 45 гадоў, ён былы міліцыянер, які ў статусе суддзі адпрацаваў больш за 20 гадоў у розных гарадах Беларусі. База Зубар не ўтрымлівае доказаў таго, каб Крыкун уласнаруч выносіў палітычныя рашэнні. Праўда, і пратэснай актыўнасці ў Хойніках было няшмат. Аднак адзначым, што пры гэтым падначаленыя Крыкуна ўсё ж саджалі людзей на суткі. Цяпер Хойніцкім судом паставілі кіраваць Станіслава Іванютенка з Рэчыцы. Ён якраз удзельнічаў у палітычным пераследзе. Паколькі ў Рэчыцкім раёне знаходзіцца жаночая калонія для паўторна асуджаных, то палітычныя справы за непадпарадкаванне адміністрацыі калоніі разглядаліся менавіта там. У прыватнасці Іванютенка даў дадатковы год зняволення палітзняволенай Вікторыі Кульшы. У Мінску арыштавалі Лілію Качан, вядомага хірурга з 17гадовым стажам працы. Яна працавала ў 10-й гарадской клінічнай бальніцы, а таксама ў медцэнтры Нардзін. Качан знікла 2 месяцы таму, і цяпер стала вядома, што жанчына знаходзіцца пад крымінальнай справай, прычым тэрмін ёй пагражае гіганцкі. Судзіць Лілію Качан пачнуць пад самы Новы год, 27 снежня ў мінскім гарадскім судзе. Абвінавачванняў 2: удзел у пратэстах і заклікі да санкцыяў супраць Беларусі. Жанчыне пагражае да 12 гадоў калоніі плюс вялікі штраф. А ў Віцебску затрыманні прайшлі ў мясцовай абласной бальніцы. Па інфармацыі канала «Белыя халаты», там сілавікі прыйшлі па намесніка галоўнага ўрача па медыцынскай частцы, анестэзіолага-рэаніматолага Аляксея Каштанова. Крыху раней там затрымалі траўматолага-артапеда Станіслава Украінца. Вось толькі прычына нечаканая. Крыніцы канала паведамляюць, што абодва лекары прытрымліваліся праўладнай пазіцыі, таму затрыманні наўрад ці носяць палітычны характар. Паводле адной з версій, іх абвінавачваюць у атрыманні хабараў. Падобна, што знайшлі першага вінаватага ў віцебскім пажары. Там, нагадаем, гарэў гандлёвы цэнтр пад назвай «Беларусь». Яго імя і твар не паказалі, але ж вонкава і па вопратцы затрыманы мужчына вельмі нагадвае Віктара Вялюгу. Гэта віцебскі бізнесмен, якому і належыць той злашчасны гандлёвы цэнтр, а таксама яшчэ цэлы шэраг аб'ектаў нерухомасці. У 19-м годзе Вялюга нават уваходзіў у топ-200 найбагацейшых бізнесменаў Беларусі, а цяпер жа яму хутчэй за ўсё свеціць турма. Праз дзень пасля бяды Вялюга прыязджаў на пажарышча і раздаваў каментары, у якіх супакойваў людзей. Цытата: «Здарылася вялікая бяда. Адбылося ўзгаранне, прычыну будзе вызначаць ужо следства. Усе арандатары павінны супакоіцца. Мы зробім усё неабходнае, каб людзі не засталіся без магчымасці працаваць. Камусьці будуць дадзеныя ў найбліжэйшы час месцы ў іншых гандлёвых цэнтрах». Канец цытаты. Акрамя таго, бізнесмен абяцаў, што будынак хутка адрамантуюць, а калі у каго згарэлі там рэчы, то страты нейкім чынам будуць кампенсаваныя. Але ж мяркуючы па вопратцы падазраванага на міліцэйскіх відэа, у той жа дзень сам Вялюга і быў арыштаваны, а кіраўнік адміністрацыі Лукашэнкі Дмітрый Круты паведаміў, што рамантаваць абгарэлы будынак ніхто не будзе, яго проста знясуць. Загадкавы персанаж і гучныя дыверсіі. Палякі абвесцілі ў вышук беларуса Юрыю Ворсу. Яго падазраюць у 2 эпізодах. Першы — гэта падрыхтоўка дыверсій у інтарэсах замежных дзяржаў. Верагодней за ўсё тут маецца на ўвазе праца на Расію, а другі — гэта арганізаваная злачыннасць. У гэтай справе пакуль хапае загадкавых момантаў, бо сам Ворса — грамадзянін Беларусі, які працаваў то тут, то там і меў праблемы з законам яшчэ з падлеткавага ўзросту. У жніўні 2020 года мужчына атрымаў 15
сутак за ўдзел у пратэстах, а ў 21 годзе выехаў з Беларусі. Дзе ён цяпер дакладна невядома, але ў маі Ворса трапіў на здымкі з фронта пад Ваўчанскам. Прычым у яго на грудзях быў бачны украінскі шаўрон са знакам 57-й асобнай мотапяхотнай брыгады ЗСУ. Што за дыверсіі на тэрыторыі Польшчы, як канкрэтна з імі звязаны Ворса, таксама пытанне пакуль без адказу. Але ў той жа месяц, калі Юрый Ворса быў абвешчаны ў вышук, пракуратура Польшчы паведаміла аб арышце 4 чалавек і абвяшчэнні ў вышук яшчэ 2. Гэта было зроблена па справе аб адпраўцы ўкраіны, Еўропы і Великабрытанію пасылак з выбухоўкай. У дыверсіях з пасылкамі якраз і падазравалі расійскую разведку. У Драгічынскім раёне загінулі 2 пенсіянераў. Там ратавальнікі знайшлі ў абгарэлым доме целы 2 мясцовых жыхароў. Гэта мужчына, якому было 68 гадоў, і яго сястра. Ёй быў 71 год. Выглядае, што гаворка ідзе пра няшчасны выпадак. Разглядаецца некалькі версій узнікнення пажару. Адна з іх – гэта кароткае замыканне электраабсталявання, але папярэдняя прычына смерці пенсіянераў – атручанне чадным газам. Трагедыя ў беларускім Мінабароны, але зусім не тая, пра якую вы маглі б падумаць. Цяпер вайскоўцы Лукашэнкі выдумалі новы жанр і выказалі спачуванне расійскаму міністру абароны Белавусаву. Прычына – нядаўні выбух у Маскве, у якім загінуў расійскі генерал Кірылаў, начальнік войскаў радыацыйнай, хімічнай і біялагічнай абароны. Беларускія вайскоўцы называюць яго гібель тэрактам і трагедыяй. Цытата: «Гэта наш агульны боль, і ў гэтую цяжкую хвіліну мы падзяляем горыч страты і смуткуем разам з вамі». Новая бязлітасная прыдумка сілавікоў. Раней у Беларусі былі пастаўленыя на паток прымусовыя пакаяльныя відэа. Пасля затрыманняў людзей здымалі ў роліках і прымушалі прызнавацца ў злачынствах. Але ў лістападзе адбылася анамалія. Такія відэа раптам зніклі з усіх каналаў, якія былі звязаныя з сілавымі ведамствамі. Праўда, аказалася, што перапынак быў часовым, і цяпер прымусовыя пакаянні вярнуліся, але ў новым фармаце. Цяпер гэта аўдыёзапісы. Саміх людзей сілавікі больш не паказваюць, выкладваюць толькі галасы ахвяр. Логіка тут вельмі простая. З вялікай верагоднасцю гэта зроблена проста для таго, каб ускладніць працу незалежным журналістам і праваабаронцам, бо раней з тых прымусовых відэа можна было знайсці інфармацыю пра асобы затрыманых. Пасля нярэдка іх імёны папаўнялі спісы палітвязняў. Цяпер жа асобы затрыманых будуць заставацца ананімнымі і, адпаведна, толькі па голасе ўстанавіць чалавека нельга. Такім чынам, падобна сілавікі выконваюць загад Лукашэнкі, які любіць паўтараць, што палітвязняў у Беларусі няма. Мэта ясная – скарэктаваць рэальнасць на сваю карысць і зрабіць так, каб спіс палітвязняў перастаў расці. Незвычайныя госці. У Гродні прадаўцы мясцовай крамы адкрылі скрынку хурмы і знайшлі там яшчарку. Верагодна, яна прыехала ў Беларусь разам з партыяй садавіны і хавалася сярод пладоў, пакуль не была выяўленая пільнымі работнікамі. Аказалася, што гэта міжземнаморскі хатні геккон. Цяпер экзатычнага госця прытуліў гродзенскі заапарк. Падобны госць трапіўся і на Гомельшчыне, але там яшчарку знайшлі пакупнікі елкі. Яны, падобна, вырашылі пакінуць яе дома і гадаваць далей. Прынамсі, у каментах новаспечаныя гаспадары яшчаркі ўжо цікавяцца, як і чым карміць нечаканага гадаванца. Вось такія навіны аўторка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.